Ходосевич Валерія Михайловна, Катерина Ходосевич-Лісавая. Па чырвоных стрэлках. Раман ніколі не адпачываў у летніку. Пасля заканчэння навучальнага года ён заўсёды ехаў да бабулі. Так планаваўся і на гэты раз. Але перад самымі летнімі вакацыямі яго ад школы ўзнагародзілі паездкай на творчую змену. Юныя таленты у лагер казка, што каля вёскі жахлівай. Аднай назве абяцалі прыгоды. Складаючы рэчы у валізу, хлопец ужо шкадаваў, што пагадзіўся, бо і нікога там не ведаў. Збяруцца творчыя дзеці, будуць свае таленты дэманстраваць. А ў яго толькі голас, як выступаць разам з пераможцамі сур'ёзных конкурсаў. Раніцай першага летняга дня бацькі прывезлі Рому ў цэнтр сталіцы. Уздоўж вуліцы стаяла калона аўтобусаў, якія і павязуць хлопчыкаў і дзяўчынак у загарадны летнік. Раман знайшоў сваё прозвішча ў спісах. Мама з татам правялі яго да аўтобуса, дапамаглі пагрузіць рэчы. Хлопец уладкаваўся ля акна і назіраў, як вакол мітусяцца людзі з сумкамі, валізамі, торбамі. Месцы ў аўтобусе запаўняліся каля Рамана. Сеў хлопчык прыкладна яго ўзросту. На вітанне Рома ён толькі кіўнуў галавой, назваў сваё імя Максім. Потым дастаў тэлефон, надзеў навушнікі і выйшаў у віртуальны свет. Суразмоўцы са спадарожніка не выйшла, але Рома падумаў, што гэта нават да лепшага. Пра што гаварыць з незнаёмцам? Нарэшце выправіліся ў шлях, павольна пракаціліся па вуліцах сталіцы і выехалі за горад. Іх павітаў важаты. Мяне завуць Зміцер Вадзімавіч. Частка з вас будзе ў маім атрадзе. Рома звярнуў увагу на голас важатага, бо ў таго быў прыемны глыбокі тэмбр і цікавае вымаўленне «р». Гук гэты грасіраваў быццам у француза. Раман слухаў, што чакае іх падчас змены, і на кожнае дрготкае «р» яго язык сам сабой падкручваўся, нібы спрабаваў паўтарыць такі гук. «Я гісторык першы год адпрацаваў у школе», расказваў пра сябе Зміцер Вадзімавіч. «Пакуль едзем, правяду для вас невялічкую экскурсію», усміхнуўся важаты. «Мясціны тут цікавыя, проста дыхаюць старажытнай гісторыі. Зямля гэта памятае варожыя напады. Здаецца, чуецца ляск сталёвых мячоў. Звонка пасвістваюць у паветры атрутныя стрэлы, што шукаюць сваіх ахвяр, каб напаткаўшы пакласці іх спаць вечным сном». Дзеці прыціхлі і аглядалі поле і лес, паўз якія яны ехалі. Раману нават бачыліся ледзь улоўныя цені сілуэты ваяроў, чуліся рэзкія, кароткія гукі стрэл, што прыляталі зусім побач. Аўтобус плаўна завярнуў за паварот, і Зміцер Вадзімавіч працягваў. «Чуеце гукі паланэза? Гэта распачынаецца баль у князя. Яго шыкоўны палац бачыцца вунь там, ля лесу». Юныя турысты прыліплі да вокнаў. Сапраўды, наводдаль нешта ўзвышалася. Калі яны пад'ехалі бліжэй, то пабачылі невялічны палац, а змрочныя руіны. Цёмнымі зеўрамі вокнаў сумна паглядаў некалі шыкоўны будынак. На дарогу і цяжкім нейкім нядобрым позіркам праводзіў аўтобус. Экскурсавод нібы перанёсся ў далёкія часы, быццам сваімі вачамі. Зараз бачыў у руінах былую раскошу і працягваў. Высакародныя госці з'ехаліся на свята, бо князь вырашыў сасваваць сваю дачку Ядвігу. Але юная князёўна выбіраць мужа з гэтых жаніхоў не хацела, бо сэрца яе належала простаму вяскомаму кавалю. Сумная гісторыя яе жыцця, злыя сілы зжылі князёўну са свету і ў здань ператварылі. Зараз падрабязна пра лёс Ядвігі расказваць не буду, бо хачу паказаць вам колішні панскі маёнтак. Дакладней, не сам маёнтак, а месца, дзе ён стаяў. Вось тут, ля сажалкі, якую вы бачыце, шыкоўная і багатая сядзіба была, але пажар знішчыў усё, акрамя склепа. Казалі, нават агонь туды не пайшоў.